Что найменее 11 забитых и десятки пораненых. Уночы Россия нанесла массаваны удар по Киеве крылатыми ракетами и беспилотниками. Ракеты потрапили ў жылыя шматпавярховікі. Пашкоджаныя часткова разбураныя 15 будынкаў. Ратавальнікі працягваюць разбор завалаў. Военное ведомство краіны-агрэсаркі пры гэтым справаздачылася аб паражэнні нібыта прадпрыемстваў ВПК і энергетычнай інфраструктуры. Кадры жахлівай ночы ва ўкраінскай сталіцы далей без каментара. Беларусь застаецца ў цэнтры ўвагі міжнароднай палітыкі. У Газе афіцыйна запусцілі міжпарламенцкую групу за дэмакратычную Беларусь. У яе ўвайшлі 36 прадстаўнікоў 18 краінаў, у тым ліку ЗША, Вялікай Брытаніі, Швецыі ды нашых суседзяў Літвы, Латвіі, Польшчы і Украіны. Група сярод іншага будзе займацца апрасоўваннем Беларусі на міжнародным узроўні і падтрыманнем дэмакратычнай супольнасці. На адкрыцці прысутнічала Святлана Ціхановская. Беларуская лідарка адзначыла, што такога кшталту групы дзеюць у 22 нацыянальных парламентах. Заклікала не нармалізаваць стасункаў з рэжымам без выпуску ўсіх палітвязняў і сістэматычных дэмакратычных зменаў. А таксама заявіла, што пытанне незалежнае ад Расіі і Беларусі беспасярэдна звязанае з еўрапейскай бяспекаю. Стварэнне новай парламенцкай групы ў эфіры студыі «Белсат» пракаментаваў Анатолій Лябедзька. 18 краін, 36 дэпутатаў заснавалі групу за дэмакратычную Беларусь, якая будзе працаваць пачынаючы з гэтай сесіі. І гэта сапраўды вельмі важна, таму што мы аднаўляем нашу прысутнасць у парламенцкай асамблеі АБСЕ. Я тут працаваў з 95 па 2000 год. Пасля сюды прыйшлі прызначаныя дэпутаты Лукашэнкі, так што для нас гэта вяртанне у асамблею. І гэта вельмі важна. Гэта файна, і будем планаваць дзейнасць на наступныя сесіі. Урад Беларусі пахваліўся дыпламатычнымі поспехамі. На найвышэйшым узроўні чыноўнікі правялі перамовы наконт карціны нарадзінца Віцебску Марка Шагала. Адзначаецца, што ў працэсе перамоваў прэм'ер-міністра Александра Турчына сваім расійскім калегам Міхаілам Мішусціным удалося дамовіцца пра тое, што карціна Шагала «Прагулка» затрымаецца ў Менску да кастрычніка. Цяпер яна выстаўляецца ў Нацыянальным мастацкім музеі. Экспазіцыя мелася скончыцца сёння, у дзень народзінаў мастака. Сталічных кіроўцаў ад сёння чакаюць значнае абмежаванне арганізацыі руху ў цэнтры гораду. На рэканструкцыі закрываюць мост цераз раку Свіслач на праспекце Незалежнасці. На ўчастку ад скрыжавання з вуліцаю Янкі Купалы да плошчы Перамогі будзе дазволены рух толькі грамадскага транспарту. У сталічнай ДАІ рэкамендуюць для аб'езду карыстацца першым і другім транспартавымі кольцамі, а таксама прылеглымі вуліцамі ў цэнтры. На некаторых зменіць арганізацыю руху. На скрыжаваннях з'явіцца часовыя левыя павароты. Плануецца, што рэканструкцыя мосту працягнецца да 30 жніўня. Раскідаваў смецце і абражаў, трапіў у поле зроку міліцыі. Сілавікі затрымалі 18-гадовага расейца з Алтаю, які прыехаў у Беларусь у якасці турыста, але справакаваў канфлікт. Цяпер на яго завялі адміністрацыйную справу. Суд пройдзе сёння. Здарэнне адбылося на пешаходным пераходзе на Нямізе. Хлапец кінуў недакураную цыгарэту на тратуар, на месца, дзе да гэтага прыбраў дворнік. Тое заўважыў іншы маладзён. Ён зрабіў завагу расейцу і папрасіў падняць недакурак. Просьба выклікала агрэсіўную рэакцыю не толькі самого расейца, які пачаў абражаць беларуса, але і ягонай маці. Так подними и выкинь! Подняла и выкинула! Ролик беларуса сабраў тысячы каментароў з абурэннямі наконт паводзінаў расійскага турыста і падзякамі за грамадзянскую пазіцыю беларуса.
У дарожным здарэнні ў Стаўбцоўскім раёне загінула пенсіянерка. Трагедыя адбылася напярэдадні на трасе Р-64 Стоўбцы-Мір. 35-гадовы кіроўца «Сітраэну» не даў рады кіраванню. Аўто вылецела ў кювет і перкулілася. Жанчына, якая была на пасажырскім сядзенні, памерла на месцы ад атрыманых траўмаў. Згодна з папярэдняй інфармацыяй ДАІ Мінскай вобласці, загінулая не была прышпіленая пасам бяспекі. Яшчэ адно сур'ёзнае ДТЗ адбылося на Лагойшчыне каля вёскі Лагаза. Там на мокрай дарозе адбылося лабавое сутыкненне двух легкавікоў. Даставаць пацярпелых кіроўцаў, заблакаваных у знішчаных аўтах, давялося работнікам Міністэрства надзвычайных сітуацыяў з дапамогай спецыяльнага інструменту. Абодвух мужчынаў шпіталізавалі. Тым часам зборныя Норвегіі і Англіі складуць чарговую пару чвэрцьфіналістаў чэмпіянату свету па футболе. Скандынавы, не чакае на адкрыццё турніру, у 1/8 аказаліся мацнейшымі за каманду Бразіліі – 2-1. Доўгі час каманды абменіліся вострымі момантамі, аднак забіць не маглі. Бразільцы нават не зрэалізавалі пенальці ў першай палове. Аднак у апошнія 15 хвілінаў гульні слова ўзяў суперфорвард нарвежцаў Эрлін Холанд. Ён адзначыўся дублі, на які бразільцы здолелі адказаць толькі з рэалізаваным Наймэрам пенальці ў апошнія кампенсаваныя хвіліны – 2-1. І пентакампіоны пазбаўляецца шансаў на 6-й тытул, а нарвежскі дракар рушыць далей. Роданачальнікі футболу у 1/8 здолелі зламаць супраціў адных з гаспадароў турніру – каманды Мексікі 3-2. Дублем адзначыўся паўабаронца мадрыдскага Рэалу Джуд Белінгем. Англічане ад пачатку другога тайму гулялі ў меншасці, аднак змаглі выстаяць пад напорам мексіканскіх атакаў. Сённяшні гульнявы дзень вызначыць яшчэ адную пару чвэрцьфіналістаў. Іспанія з маладой зоркай Лямінам Ямалем сустрэнецца з Партугаліяй легендарнага Крыштыяну Роналду. А зборная Бельгіі будзе супрацьстаяць гаспадарам турніру камандзе ЗША. Арына Сабаленка пакідае тэнісны Уимблдон. У 1/8 фіналу гэтага турніру серыі вялікага шлема першая ракетка свету ў 2 сетах прайграла прадстаўніцы Японіі 14-му нумару сусветнага рэйтынгу Наомі Осака. Сабаленка амаль без бою аддала суперніцы першы сет 2-6. У другім беларуска навязала барацьбу і давяла справу да таймбрэйку. Аднак у ім Осака была мацнейшую 6-7. Вылет у 1/8 стаўся самым раннім сходам з дыстанцыі на турнірах вялікага шлема для Сабаленкі, пачынаючы з 2022 года. 3 свае апошнія Уимблдоны яна завяршыла на стадыі паўфіналу. Пры гэтым, нягледзячы на няўдачу ў Лондоне, беларуска захавае першы радок пасля абнаўлення рэйтынгу WTA. Паколькі ейная асноўная канкурэнтка Алена Рыбакіна з Казахстану вылецела з турніру яшчэ раней. Спякота ў Беларусі скончылася. Паводле прагнозу сіноптыка Дмітрия Рабова, 6 да 12 ліпеня надвор'я ў краіне будуць вызначаць атмасферныя франты і нястойлівыя вільготныя масы. Гэтак амаль штодня чакаюцца кароткатэрміновыя дажджы, навальніцы і парывісты вецер. Месцамі магчымыя ліўні і туман. На пачатку тыдня ў дзень будзе ад 19 да 24 градусаў вышэй за 0. У асобных раёнах да 25. Ноччу слупок тэрмометра будзе апускацца да ўсяго 9 градусаў. Да канца тыдня пахаладае. Тэмпература панізіцца да плюс 13, плюс 19 градусаў. Нястойлівае надвор'е захаваецца і на выходных. Пра развіццё падзею апавядуць мае калегі ў вечаровых выданнях «Аб'ектыву» і студыі «Белсат» о 19 гадзіне. Заклікаю падпісвацца на нашы сацыяльныя сеткі, а таксама, калі для вас гэта бяспечна, паставіць лайк і пракаментаваць гэтае выданне ў Ютубе. Так вы падтрымаеце нашу працу і дапаможаце распаўсюду незалежнай інфармацыі. Беражыце сябе і заставайцеся з «Белсатам».